Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і я рады, што до нас далучылася сяброўка пашыранай рады беларускага аб'яднання у Германії разам, коаардынатарка фэсту Мінск энд Мінга і супрацоўніца універсітэту Пасау Хрысціна Дарапей. Добрый дзень, спадарня Хрысціна. Добрый день. Я звыкся, что вы нам доносите самые апошнія звесткі з палітычнага жыцця Нямецчыны, ну тому что ўсё ж таки гэта краіна, якая шмат што вырашае у палітыцы агульнай еўрапейскай, ну і шмат даволі беларусаў едзе туды з тых ці іншых нагодаў тому, что адбываецца ў Нямецчыне. Слухайте, тут ходят такія чуткі, что урад канцлера Мерца, як это написано, кідае краіну ў сцяну. Сапраўды, все, что там адбываецца, хутка бац аб сцяну, і што застанецца? Ну, сапраўды, коаліцыя, якая зараз у нас ва ўрадзе намагаецца кіраваць краіну, не тое, каб выглядала стабільна на дадзены момант. Яна складаецца з хрысціянскіх дэмакратаў, сацыяльных дэмакратаў, аднак асоба Мерца тут, вядома ж, грае вялікую ролю, не толькі партыйны склад, таму што Мерц даволі спецыфічная фігура для нямецкага палітыку. Ён, па-першае, вельмі даўно і доўга імкнуўся да ўлады. Ён фактычна дзесяцігоддзямі намагаецца выйсці ў першай шэрагі сваёй партыі, але неяк у яго не атрымоўвалася. Ён заўжды быў нумарам 2. Пасля, калі яго нарэшце ўсё ж такі на хвалі атрымалася стаць кандыдатам у канцлеры, ён стаў першым канцлерам, якога не абралі у першым галасаванні, што значыла, што фактычна сярод ягонай кааліцыі былі людзі, якія прагаласавалі супраць, што вельмі нетыпова і вельмі, скажем так, хвалюе, асабліва на пачатку перыяда кіравання і на пачатку самой кааліцыі. І вось згодна з нядаўнымі апытанкамі, Мерц гэта самы нелюбімы канцлер у Германіі ўсіх часоў, што таксама досыць паказальна, таму што былі канцлеры кшталту Олафа Шольца, які таксама на фоне іншых канцлераў, якія там доўга кіравалі, альбо прынамсі былі любімымі ў шырокіх масах, ужо выглядаў не вельмі папулярным, але вось Мерц здолеў яго апярэдзіць, скажем так. Вось. Трэба, канешне, разумець, што сітуацыя, у якой Мерц і ягоная кааліцыя трапілі да ўлады, яна увогуле была вельмі складана. То бок нельга сказаць, што гэта выключна ягоныя правіны ягонай кааліцыі, і вось толькі іхнімі неправільнымі рашэннямі дасягнутыя гэтыя вынікі апытанак і таксама агульны настрой пра тое, што, магчыма, з гэтай кааліцыяй не ўсё будзе добра. Аднак, тым не менш, нават як сама ягоная асоба падлівае там, бы мовіць, алею ў агонь, таму што ён вельмі спецыфічна выражаецца. То бок выбар ягоных лексем, выбар ягоных метафор і абаротаў у публічных прамовах сапраўды выклікае шмат пытанняў, улічваючы, што ён палітык вельмі высокага ўзроўню. Як прыклад, ён калісьці расказваў пра маленькіх пашас, якія нібыта тэрарызуюць настаўніц у школах, вядома, маючы на ўвазе дзяцей мігрантаў. Ён казаў пра тое, што ёсць нейкая праблема у абліччы гарадоў, у штатбільд. І гэтым таксама меў на ўвазе мігрантаў, якія вось у гэтым горадзе прысутнічаюць і такім чынам візуальна змяняюць выгляд гораду і, вядома, з'яўляюцца праблемай. Ці ён сказаў, што Бразілія не настолькі добрая краіна, як Германія, як ён рады нарэшце вярнуцца дадому. І пра украінскіх мігрантаў, напрыклад, ён казаў, што яны турысты ў сацыяльную сістэму Германіі і гэтак далей. То бок Мерц кожны раз сваімі выказваннямі нібыта падлівае алею ў агонь, нібыта стварае спецыяльныя нагоды, каб яго цкавалі, пра яго пісалі, прычым не ў вельмі пазітыўным кантэксце. І вось гэта ягоная рыторыка, в прынцыпе, весь яго вобраз не вельмі добра заходзіць нават прадстаўнікам уласнай партыі. То бок ва ўласнай партыі у яго ўжо ёсць людзі, якія яго не падтрымліваюць. І у партнёрскай партыі, у сацыяльных дэмакратаў таксама шмат галасоў, якія ім не задаволеныя. То бок у нас ужо ёсць пэўная напруга ў самой кааліцыі.
звязаныя сярод іншага з тым, што партыі паміж сабой не могуць дамовіцца, але і у тым ліку з тым, што Мерц вельмі спрэчная фігура для іх. Па-першае, па-другое, ёсць пэўныя абяцанкі, якія яны рабілі перад выбарамі, ёсць нейкія праблемы, з якімі яны намагаюцца змагацца, як тое крызіс сацыяльнай дзяржавы, агульны эканамічны крызіс і стагнацыя нямецкай эканомікі, міграцыйныя пытанні таксама, абарончыя пытанні. І ў іх гэтыя пытанні не атрымоўваецца вырашаць так, каб нікому не зрабіць балюча. Магчыма, мы пасля пра гэтыя пункты пагаворым, але тыя рэформы, якія Мерц намагаецца рабіць, яны з аднаго боку неабходныя, таму што крыза вельмі глыбокая, але з іншага боку рашэнні, якія прапануе цяперашняя кааліцыя, б'юць, так бы мовіць, па шэраговых немцах і жыхароў Германіі, і што, вядома, не падтрымлівае ягоную папулярнасць. Таму так, кааліцыя зараз, яна існуе, яна яшчэ працуе, але вось накірунак не вельмі добры, бо ёсць усе шансы, што гэтая кааліцыя не пратрымаецца яшчэ 3 гады і, магчыма, рассыплецца. І вось з гэтай нагоды цікава ўсё ж таки ваши прагнозы, ну ці ваша аналітыка, чаго чакаць далей. Я так разумею, што на фоне таго узроўню папулярнасці і ввогуле как бы падтрымкі той палітыкі, якую вядзе Мерц, вельмі растуць апошнім часам даволі такім кліва рэйтынгі у партыі Альтэрнатыва для Германіі. І ці варта сапраўды чакаць, што гэтая партыя, правая партыя з такімі ярка выяўленымі антымігранцкімі, можа быць, пасыламі, месаджамі, яна сапраўды прыйдзе да ўлады? Чаго чакаць? Можа быць, увогуле, можа быць, нейкія датэрміновыя будуць выбары? Трэба разумець, што настроі ў грамадстве не звязаныя наўпрост з тым, ці будзе працягваць існаваць кааліцыя, ці не будзе. Таму што пакуль не будзе нейкіх масавых пратэстах на вуліцах, што для Германіі вельмі нетыпова, наўрад ці кааліцыя вось толькі з прычын апытаных будзе разважаць пра тое, каб спыніць сваё існаванне. Аднак, канешне, можа здарыцца штосьці падобнае, што было ў папярэднім легістратурным перыядзе, калі ў нас кааліцыя рассыпалася, але яна складалася з 3 партый. Але я, шчыра кажучы, на дадзены момант лічу, што гэта не тое, каб вельмі верагодна. Таму што ўсё ж такі не ЦДУ, ЦСУ і не СПД, то бок не хрысціянскія дэмакраты, не сацыяльныя дэмакраты, не зацікаўленыя ў тым, каб кааліцыя развалівалася. Таму што калі кааліцыя разваліцца з ініцыятывы хрысціянскіх дэмакратаў, то яны будуць урадам меншасці, і для таго, каб прымаць свае рашэнні, ім давядзецца дамаўляцца з нейкімі іншымі партыямі. А ў іх, напрыклад, ёсць задэклараваная нязгода працаваць з АФД і з левымі, напрыклад. То бок ужо, в прынцыпе, 2 партыі адразу адпадаюць, плюс зялёнымі іх таксама вечна непаразуменне, таму ім будзе вельмі складана прымаць рашэнні. СПД таксама не вельмі зацікаўлена тым, каб кааліцыя развалівалася, таму што ў такім выпадку альбо будзе кааліцыя меншасці, у якой яны ў прынцыпе не будуць мець права голаса, альбо, канешне, могуць здарыцца перавыбары. І вось згодна з цяперашнімі пытанкамі ёсць такая вялікая верагоднасць, што сацыяльныя дэмакраты згубяць яшчэ больш галасоў, чым у папярэдні раз. А вось якраз такі Альтэрнатыва для Германіі, якую вы зараз узгадалі, яна атрымае больш галасоў. Нават калі мы паспекулюем і уявім, што АФД атрымае вялікую колькасць галасоў і трапіць у парламент, гэта яшчэ не аўтаматычна значыць, што яны будуць пры ўладзе. Таму што ўсё ж такі абсалютную большасць, там больш за 50% яны наўрад ці атрымаюць, а калі яны будуць вось у раёне тых лічбы, якія зараз паказваюць апытанкі, ім усё ж такі давядзецца шукаць кааліцыйнага партнёра. І на дадзены момант аніводная партыя, якая можа прайсці разам з імі ў парламент, не гатова з імі ствараць кааліцыю. Таму чыста гіпатэтычна кааліцыя можа разваліцца, чыста гіпатэтычна АФД можа трапіць у парламент, але я пакуль што не бачу шляху, якім чынам яны могуць трапіць да сапраўднай улады і аднагалосна прымаць рашэнні для ўсёй Германіі. Аднак мы зараз размаўляем пра федэральны ўзровень, бо ў Германіі ёсць фактычна такіх 2 вялікіх праслойкі ўлады. Гэта федэральная ўлада, якая сядзіць у Берліне, гэта вось той самы парламент, пра які мы сёння размаўляем, і ёсць таксама федэральныя ўрады, ўрады федэральных зямель. У іх абсалютна розныя сферы ўплыву ў сферы адказнасці, але вось якраз такі в парламентах федэральных зямель АФД набірае прям вельмі шмат. То бок усё яшчэ не абсалютную большасць, але вось, напрыклад, в Цюрынгене у іх 38%. А гэта ўжо вельмі шмат. То бок яны сапраўды
у пэўных сферах могуць прасоўваць свае рашэнні. І вось зусім хутка будуць выбары таксама у Mecklenburg-Vorpommern, і вось там ёсць верагоднасць згодна з пытанкамі, што яны атрымаюць абсалютную большасць. І калі гэта здарыцца, то канешне яны змогуць змяняць пэўныя рэчы, на якія ў іх ёсць уплыў у межах федэралізму. Так? То бок у нас, напрыклад, на федэральным узроўні парламент адказвае за пытанне міграцыі. То бок нават калі хтосьці пройдзе ў мясцовы парламент, ён не зможа вырашаць, ці прымае гэтая зямля мігранту, ці не прымае, ці плоціць яна ім, ці не плоціць. Аднак пытанне адукацыі, напрыклад, гэта пытанне федэральнай зямлі. І вось тут, напрыклад, яны могуць паспрабаваць змяніць, напрыклад, школьную праграму, сцвярджаючы, што 20е стагоддзе не трэба настолькі глыбока вывучаць, а вось 19е стагоддзе варта было б больш паглыблена разглядаць, таму што гэта якраз такі стагоддзя славы Германіі і вось гэтыя нацыянальнай гордасці. Таму тэндэнцыя ёсць. Ёсць нават рызык, што набагата большай колькасцю адсоткаў у галоўны парламент АФД пройдзе, але я ўсё яшчэ не бачу шляху, як яны б маглі аднагалосна прымаць рашэнне. Аднак на ўзроўні федэральных земель гэта цалкам можа здарыцца. Але улічваючы, што мы вельмі часта размаўляем пра то, як гэтая палітыка будзе ўплываць на нас як мігрантаў у Германіі, я думаю, што змены на ўзроўні федэральных земель не будуць мець настолькі вялікага ўплыва канкрэтна на нас. Вось калі гэта здарыцца на ўзроўні агульнафедэральны, вось тады, канешне, могуць адбыцца пэўныя пагоршанні, пра якія, як бы, ўжо даўно размаўляе альтэрнатыва для Германіі. Ну, найперш, вот якія гэта могуць быць рашэнні, калі мы бярэм той аспект, які цікавіць, ну, скажем, там, беларусаў як патэнцыйных мігрантаў у Германію? Я думаю, што можа пагоршыцца сітуацыя з палітычнай абаронай. Яна ўжо і зараз даволі складаная, то бок міжнародная абарона, палітычны прытулак на дадзены момант беларусам вось так паўшальна не выдаюцца. Гэта можа стаць яшчэ больш складана. Можа пагоршыцца пункт з пашпартамі замежнікаў, таму што калі адбудзецца сапраўды, мы зараз спекулюем, так? Але калі сапраўды адбудзецца вось гэты правы з рук, Беларусь можа быць будзе зноў разглядацца як бяспечная краіна, і адпаведна здабыванне пашпарту ў гэтай краіне будзе разглядацца як пагроза. Адпаведна, пашпарты замежнікаў таксама перастануць выдавацца альбо будуць выдавацца, ну, прям з вялікім скрыпам. Далей вялікая змена таксама можа адбыцца ў пытанні грамадзянства, таму што папярэдні ўрад прыняў закон пра тое, што грамадзянства можна атрымаць пасля 5 гадоў пражывання ў Германіі і дазволіў захоўваць першае грамадзянства. Правыя сілы, прычым не толькі ультраправыя, як АФД, але і нават хрысціянскія дэмакраты размаўляюць пра тое, што гэты тэрмін надта кароткі і што сам факт наяўнасці другога грамадзянства няправільны, і яго трэба змяняць. Таму ёсць верагоднасць, што закон аб грамадзянстве будзе больш жорсткім, што ў ім з'явяцца вось гэтыя папраўкі па другое грамадзянства, што таксама можа ўдарыць патэнцыйна па беларусах, якія спадзяваліся трапіць у нямецкае грамадзянства, пакуль яшчэ пашпарты не скончыліся, без неабходнасці падаваць заяўку пра адмову ад беларускага грамадзянства. Варта зазначыць, што многія не хочуць адмаўляцца ад свайго беларускага грамадзянства па розных прычынах, плюс для многіх, хто па палітычных прычынах пакінуў Беларусь, адмова ад грамадзянства в прынцыпе немагчымая, таму што яна адбываецца выключна на тэрыторыі Беларусі. Вось такія больш агульныя рэчы могуць для нас здарыцца, і мне здаецца, пра гэта ў асноўным будзе весціся, калі раптам штось такого кшталту здарыцца, таму што ўсё ж такі беларусы не падпадаюць пад вось гэтыя вялікія праслойкі мігрантаў, як уцекачы ці уцекачы з Украіны. То бок в нашым выпадку гэта будуць менавіта размовы пра легальны статус, пра атрыманне дакументаў і пра права заставацца ў Германіі на падставе грамадзянства. Трошку паразважаць таксама ў гэтым жа накірунку, але трошку змяніўшы вот погляд. Толькі што тут у нас была размова в эфіры з Розай Турарбекавай, дзе мы закранули тэму спадзеваў Лукашэнкі неяк так наладзіць адносіны з Европай, з Еўрасаюзам, ну дакладней, каб Еўрасаюз, краіны Еўразвязу далі паслабленне нейкае па пытаннях санкцыйных,
там транзітных і гэтак далей. Ну то бок недзе саступілі ціску магчымаму з боку ЗША і Трампа. І спадарыня Роза сказала, што хутчэй за ўсё гэтага цяпер не адбудзецца, вось такого паслаблення пазіцыі еўрапейскай у дачыненні да рэжыма Лукашенко. Але кажа, я перакананая, што дарадцы там званыя так праўладныя палітолагі даюць Лукашенку там не то што парады, а нашэптваюць, што трэба пачакаць якіх-небудзь 2-3 гады. Зараз ідзе тэндэнцыя такое правага зруху. Праз 2-3 гады шмат дзе правыя партыі прыйдуць да ўладу у той же самой Нямецчыне, а можа глядзіш і Францыі і дзесьці яшчэ, і вось тады будзе наш зорны час. Гэта будуць тыя партыі, тыя сілы, якія больш лаяльна ставяцца да Лукашэнкі, да рэжыма і гэтак далей, і тады можна будзе нешта там замуціць, нейкія такія темкі, як кажа Лукашенко. Ці магчыма такое, на твой погляд? Калі правая партыя прыйдзе да ўлады і будзе мець сапраўды большасць, то, вядома, такое магчыма. Але я паўтаруся, пакуль што я не бачу шляху, як гэта можа адбыцца. Можа, гэта маё меркаванне змяшанае з падзевам, можа, проста маё аналітычнае меркаванне. Але, тым не менш, калі мы сабе уявім, што АФД будзе мець права голасу ў наступным парламенце, то, вядома, для беларускага рэжыму гэта будзе вялікай перавагай. Бо АФД, як вядома, вялікія сябры Расіі, яны, напрыклад, вось калі вяртацца да тэмы адукацыі, яны, напрыклад, хочуць у школах пашыраць вывучэнне расійскай мовы як замежнай. То бок так, яны вялікія сябры Расіі, і улічваючы, што цяперашні беларускі рэжым у пэўным аднолькавым накірунку, в дыктатарскім накірунку глядзіць з Расіі, то я думаю, для Беларусі гэта таксама будзе распаўсюджвацца. Таму калі спекуляваць, уяўляць, то, конечно, такое магчыма. Да таго ж, АФД вялікія прыхільнікі Трампа, наколькі мне вядома, але прыхільнікам Трампа з'яўляецца і Фрыдрых Мерц, які намагаецца падтрымліваць вельмі цёплыя адносіны з амерыканскім прэзідэнтам, які актыўна выказвае падтрымку ягоных дзеянняў, не ўсіх, і гэта важна, то бок там не сляпая падтрымка ўсяго, што ён робіць, але у прынцыпе в накірунку думкі, якой ідзе Дональд Трамп, вось гэты накірунак сімпатычны і Мерцу. Але ўсё ж такі цяперашні ўрад, ён больш самастойны, то бок яны падтрымліваюць Трампа, але не слепа яму давяраюць і за ім ідуць, яны больш скіраваны на еўрапейскую самастойнасць, яны актыўна выказваюць падтрымку ўкраіне і таксама дапамагаюць дзеяннямі, і гэтыя дзеянні накіраваны не на як мага больш хуткі мір, неважна на якіх умовах, а гэтыя дзеянні больш накіраваны на тое, каб дапамагчы ўкраіне атрымаць настолькі моцныя пазіцыі, каб вось ісці ў перамовы пра мір на гэтых умовах. То бок, в цяперашняй сітуацыі, я думаю, што Германія будзе прытрымлівацца свайго больш стабільнага курсу адносна беларускага рэжыму і адносна крытычнага стаўлення да беларускага рэжыму. Калі уяўляць больш абстрактныя рэчы і спекуляваць на тое, што АФД прыйдзе да ўлады, то, канешне, тады для беларускага рэжыма з'явіцца вельмі істотная палёгка для агіравання ў еўразвязі. Але калі казаць вот не пра канкрэтна АФД і канкрэтна Нямецчыну, а агулам браць пра тэндэнцыі у еўрапейскіх краінах, ўсё ж таки гэта характэрна не толькі для Германіі, такі правы зрух, асабліва ў пытаннях бяспекі і міграцыі. Гэта сапраўды так, наколькі вот гэты правы зрух ён заўважны і наколькі ён далёка можа зайсці. Я думаю, што ён відавочны, таму што Францыя, Нідерланды, Аўстрыя, Германія ў пэўным сэнсе таксама, Угоршчына, вельмі вялікая колькасць краін ужо в прынцыпе маюць альбо правыя ўрады, альбо ўрады, у якіх вялікую колькасць займаюць правыя сілы. І нават калі мы паглядзім на рыторыку больш цэнтрысцкіх партый, больш старых партый, традыцыйных, мы заўважаем, што там таксама адбываецца зрух рыторыкі ў правы бок. То бок вялікая праца, якую зрабілі АФД, на мой погляд, гэта тое, што яны пашырылі межы таго, што можна казаць. То бок раней былі рэчы, пра якія ўслых прыстойныя палітыкі не казалі. А АФД не проста пра гэта пачало казаць, а пачало гэтыя словы ўводзіць у абсалютна нармальны лексікон.
Напрыклад, пару гадоў таму быў скандал пра закрытыя паседжанні АФД, дзе яны абмяркоўвалі стратэгію на выпадак акурат прыходжання да ўлады, дзе яны сярод іншага будуць праводзіць палітыку рээміграцыі. Калі не толькі эмігранты без нямецкага грамадзянства, але і немцы з міграцыйнай гісторыі будуць нейкім чынам падштурхнутыя да таго, каб пакінуць краіну. І вось калі гэтая гісторыя толькі з'явілася, слова рээміграцыя выглядала абсалютна дзіка, і яго казалі з нейкім жахам. Але прайшло літаральна некалькі месяцаў, і гэтае слова стала абсалютна нармальным. То бок АФД сваімі вось гэтымі агрэсіўнымі дзеяннямі, сваёй агрэсіўнай рыторыкай уводзіць паступова ў лексікон і адпаведна таксама ў сістэму паняццяў і сістэму дазволенага рэчы і канцэпцыі, якія дагэтуль лічыліся абсалютна непрымальнымі. І вось гэта адбываецца ва ўсёй Еўропе. Правыя парты пашыраюць нібыта спектр таго, пра што можна казаць, і такім чынам больш цэнтрысцкія партыі з больш кансерватыўным, магчыма, падыходам, яны вымушаныя альбо і добраахвотна гэта робяць, мы не ведаем, падхопліваць гэтую рыторыку, рабіцца больш радыкальнымі, больш жорсткімі для таго, каб нібыта забіраць да сябе назад электарат, які пагражае ім забраць нейкая правая сіла. Плюс уся Еўропа сутыкаецца прыблізна з аднолькавымі праблемамі, і адпаведна і рэакцыя на гэтыя праблемы вельмі падобныя ў розных краінах. Еўропа старэе, і нараджальнасць падае, няма каму працаваць, ці хутка не будзе каму працаваць, асабліва ў прафесіях, звязаных з доглядам і сервісам. І адпаведна адзіным рашэннем, якое можна прапанаваць цяперашні свет, гэта якраз такі актыўная працоўная міграцыя. Аднак некаторых людзей, некаторыя праслойкі людзей, вось гэта іншасць прыезджых настолькі палохае, што ім хочацца нібыта вярнуцца ў старыя добрыя часы, у сем'і з вялікай колькасцю дзяцей, і як бы не рабочую іміграцыю падтрымліваць, а падтрымліваць нараджальнасць, каб вось нямецкія дактары нас лікавалі, якіх мы нарадзілі, а не прыезджыя дактары, якіх мы запрасілі, каб яны лікавалі нашых дарослых. Але зноў жа, вось гэтая правая рыторыка, яна ў аснове сваёй вельмі папулісцкая і, вядома, б'е па вельмі балючых кропках, ігнаруючы той факт, што гэтыя праблемы ўзніклі не сёння, і рашэнне гэтых праблем ці прычыны гэтых праблем ляжаць часта не ў тым, у чым гэта тлумачыць АФД. Зноў жа, вяртаючыся да пытання міграцыі і нараджальнасці, у нашага любімага АФД ёсць пункт пра тое, што трэба стымуляваць народжальнасць менавіта ў нямецкім грамадстве, а не запрашаць працоўных мігрантаў. Ну, па-першае, нават калі зараз рэзка пачнуць нараджаць, вось гэты гэп у 20 гадоў нейкім чынам трэба закрыць. Па-другое, зніжальнасць нараджальнасці не звязана з тым, што ў нас ёсць гей-парады, ці з тым, што ў квір-людзей ёсць такія ж правы, як і ўсіх астатніх. Яна звязана выключна з эканамічнымі паказчыкамі пра тое, што многія сем'і разумеюць, што кошты, якія будуць узнікаць з прыбаўленнем у сям'і, не кампартыбельныя з коштамі жыцця. І пытанне міграцыі тут паўстае зусім іншым кантэксце. То бок тут не ў тым пытанні, што немцы не хочуць ствараць сем'і, а пытанне ў тым, што ў іх проста няма на гэта часта магчымасцяў, а гэтую глыбокую эканамічную стагнацыю вырашыць лёгкім нейкім рухам даволі складана. І так, вяртаючыся да пункта, ёсць вельмі шмат праблем сацыяльнай дзяржавы, таго, што ўсё больш палярызуецца грамадства, і простыя адказы на гэтыя пытанні якраз такі прапануюць правыя папулісты. І таму вось гэты зрух, ён для ўсёй Еўропы вельмі характэрны, і Германія ў гэтым плане, на жаль, не з'яўляецца выключэннем. Пытанне ад вожыка патрыёта. Беларускія палітычныя актывісты сустракаюцца з транснацыянальнымі рэпрэсіямі і пераследам у той жа Нямецчыне у тым ліку. Якія на сёння ёсць магчымасці змагання супраць гэтага? Транснацыянальныя рэпрэсіі – гэта вельмі складаная і шырокая тэма. У нашым аб'яднанні разам ёсць сапраўды асобная персона, якая займаецца пытаннем транснацыянальных рэпрэсій, якая таксама актыўна ангажуецца ў іншых арганізацыях, якія звязаны з транснацыянальнымі рэпрэсіямі. І, вядома, універсальных і простых адказаў на гэта няма, таму што вельмі часта транснацыянальныя рэпрэсіі ажыццяўляюцца
ну, скажем так, не гвалтоўнымі і часта нават легальнымі спосабамі, бо вось гэты друк альбо кантакты, альбо тое, што нельга атрымаць дакументы, гэта в прынцыпе не гэта не нелегальна нібыта, так? І адпаведна нейкім чынам пра гэта даносіць нямецкаму апарату бывае даволі складана. То бок мне здаецца, каб уратаваць усіх ад транснацыянальных рэпрэсій немагчыма, але у кожным канкрэтным выпадку трэба займацца, па-першае, актыўным зборам інфармацыі пра тое, што гэта адбываецца, данясеннем гэтай інфармацыі да органаў, якія займаюцца праваабаронай і той же самай паліцыі. І з пункту гледжання, з пункту менавіта з грамадскай супольнасці гэта актыўнае інфармаванне стейкхолдераў пра тое, што такое існуе і яно адбываецца проста тут і проста цяпер. Хрысціна, мы не один раз казалі на тэму ўсё-таки магчымасцяў беларусам атрымаць легалізацыю ў Нямецчыне. Ці ёсць нейкія зрухі за апошні час? Не, калі коротка адказваць, няма. Па пытаннях палітычнага прытулку, міжнароднай абароны зрухаў, наколькі мне вядома, вялікіх няма. Па ўсіх астатніх спосабах легалізацыі, пра якія распавядала, зменаў таксама няма. То бок трэк адукацыі, трэк работы ён працуе, як і працаваў, а вось той параграф, па якім можна было палітычным актывістам трапіць у Германію ў статусе абароны, ён прыпынены і, на жаль, для нас дагэтуль не адкрыты назад. Меркаванне цікава просто, наколькі ўсё ж таки магчыма. Я тут чую розныя варыянты, што следам за ось гэтым перамоўным трэкам, які распачаў Трамп, Вашынгтон, Мінск, умоўна кажучы, там ЗША, Беларусь, мусяць нейкі такі свой трэк распачаць і краіны еўрапейскія. Нібыта ёсць такі, перыядычна там спрацоўвае трэк польска-беларускі, там ці яны там дачыненні у звязку з амерыканцамі яшчэ дзейнічаюць, але, маўляў, трэба і еўрасаюзаўскі, каб ўсё ж таки распачаць нейкія такія перамовы, скіраваныя на і вызваленне палітвязняў, і паляпшэнне сітуацыі, і гэтак далей. Ці варта разлічваць, што такі трэк можа адкрыцца? Я пакуль што не бачу тэндэнцыі да таго, каб Брусэль цэнтралізавана вырашыў змяніць сваю палітыку адносна Беларусі. Мне здаецца, што вось у краінах, якія непасрэдна мяжуюць з Беларусю, ёсць даволі сфармаваныя меркаванні адносна таго, ці магчымы дыялог з рэжымам. Аднак вось на тую ж Літву, наколькі мне вядома, аказваецца пэўны ціск з боку ЗША в кантэксце калійных угнаенняў. І ці гэты ціск будзе мацнейшы за перакананне ці за агульнаеўрапейскую палітыку, мы, думаю, пабачым. Тут я нават не бяруся ацэньваць, што пераможа. Аднак, калі мы размаўляем пра германскі трэк і пра агульнаеўрапейскі трэк, мне здаецца, пакуль што не намалёўваецца нейкіх тэндэнцый для таго, каб яны раптам пачалі ездзіць адзін да аднаго ў госці і называць адзін аднаго легітымным прэзідэнтам. Не адзін аднаго, у адзін бок падкрэсліваць легітымнасць, хоць хаця б вербальна, альбо праз нейкія там зацінкі на кашулю. Добра, Хрысціна, не так шмат часу у нас сёння, на жаль, але я хацеў бы, можа быць, там закрануць коротка, не коротка, але тэму, якую мы таксама не адзін раз абмяркоўвалі, а часам вот ужо как бы так і рэкламавалі, прапагандавалі. Сёння прыйшоў час таксама яе, можа быць, актуалізаваць. Я, прадстаўляючы цябе, адзначыў, што ты з'яўляешся каардынатаркай фестывалю Мінск і Мінга. І наколькі я ведаю, сёлета гэты фестываль беларускай культуры таксама мусіць адбыцца ў Мюнхене. Ці праўда адбудзецца? На якой стадыі, што цікавага чакаць, калі пачнуцца ўжо абвесткі з'яўляцца пра івенты, якія вы там плануеце зрабіць?
Адзінае, што магу сказаць, што варта ўжо зарэзерваваць для сябе выходныя з 9 па 11 кастрычніка, бо менавіта ў гэтыя даты адбудзецца 5 напаўюбілейны фестываль Мінска-Мінга. І вось акурат перад нашым інтэрв'ю я размаўляла з Іннай Валіцкай, гэта мозг і сэрца нашага фестывалю. Вось мы акурат абмяркоўвалі, ці варта ўжо раскрываць нейкія пункты праграмы, бо вядома ж, праграма ўжо сфармаваная, і мы вырашылі пакуль што падтрымаць інтрыгу, таму што мы ўжо працуем актыўна над абвесткамі. Вось літаральна цягам наступных тыдняў пачнуць з'яўляцца першыя званочкі, першыя абвестачкі, але мы вырашылі, што канкрэтна пра праграму, пра хайлайты і пра тое, што там будзе адбывацца, мы распавядзем неяк у наступным эфіры, дзе актыўна пагаворы в прынцыпе пра культурнае жыццё ў Беларусі і ў Еўропе, у Беларусі, у Германіі. І ў Еўропе пагаворым пра тое, якім чынам змянілася культурная сцэна цягам апошніх 5 гадоў, як змянілася ўспрыманне беларускай культуры ў заходніх грамадствах. Так, але на сёння я пакуль што падтрымаю інтрыгу. Сёння яшчэ не будзе вялікіх абвестак. Адзінае, што save the date 9-11 кастрычніка чакаем усіх ахвочых у Мюнхене. Будзе зноў 3 дні з вялікай колькасцю разнастайных івентаў, на якіх можна будзе і прыгадаць штосьці добрае з беларускіх часоў і вывучыць штосьці новае. Ну что ж, дзякуй вялікі. Я спадзяюся, што сапраўды фестываль, ну што тут спадзяюся, раз ужо запланавана, раз ужо праца ідзе і ўжо просто чакаем з'яўлення абвестак і афішаў, то значыцца ўсё ўжо сапраўды адбудзецца. І ведаючы папярэднюю вашыя фэсты, папярэднюю вашу працу, я тут перакананы, што гэта сапраўды будзе на самым высокім узроўні, і што, як і па мінулым разы, гэта будзе не у такой бурбалцы беларускай гэта ўсё адбывацца, што гэта будзе как бы такая паказ мясцовым немцам, ну і ўсім астатнім гасцям, замежнікам, такі пэўны зрэз беларускай культуры, прычым у розных галінах, пачынаючы ад тэатра, літаратуры да музыкі і ўсяго астатняга. Так было прынамсі мінулыя разы, спадзяюся, хоць і трымаеш інтрыгу, але і гэтым разам тое ж самае будзе. Дзякуй вялікі, Хрысціна. Дзякуй за запрашэнне, заўжды радыя. Ну што ж, чакайце нашага наступнага эфіра, дзе будуць больш падрабязна абвесткі пра тое, хто, што і як, якім чынам і ў якім выглядзе будзе на чарговым фестывалі Мінскі Мінга. А на сёння мы развітваемся. Дзякуй вялікі ўсім нашым слухачам, гледачам. Подписывайтеся на YouTube канал Еўрарада, ну і заходзьце на сацыяльныя сеткі фестываля Мінскі Мінга і глядзіце, чакайце, слухайце нас. Да сустрэчы. Жыве Беларусь! Жыве вечна!